319 дзяцей нарадзілася ў нашым раёне летась. Гэта на 17 болей, чым у 2016. Дзве сям'і Шклоўшчыны сталі шчаслівымі ўдвая. Іх сямейныя саюзы пабагацелі на двайнят. Наша здымачная група наведалася да Максіма і Галіны Лаўранковых са Шклова, якія расказалі нам аб цяжкасцях і радасцях выхавання двайнят. Маленькія Хрысціна і Кірыл хутка адзначаць свой першы адзін на дваіх дзень нараджэння. Яны з'явіліся на свет у маладой сям'і Максіма і Галіны Лаўранковых, якія выхоўваюць яшчэ трох дачок: Паліну, Анастасію і Алёну. Цяпер яны багатыя бацькі пяцярых кветачак жыцця. Яны прызнаюцца, з'яўленне двайнят — гэта і радасць, і шок адначасова, і, безумоўна, падвойныя клопаты. Самое трудное — это, наверное, было все-таки оставаться с ними одной, потому что это было тяжело. Один когда плачет, второй бегит, и, конечно, одной было сложно с ними справляться. Один спит, второй гуляет, и все это наоборот, и днем, и ночью у нас было полностью все загружено. Сейчас, конечно, уже подросли мы, конечно, сейчас уже стараемся спать мы в одно время, а первое время это было очень тяжело. Нялёгка аказалася адначасова збіраць малых і на вуліцу. Часу патрэбна нямала. Минут 40 мы собираемся. Вот так долго, да? Да, это очень долгий процесс. Пока одного, второго оденешь, это тяжело. Нет, но когда девчонки дома, когда они помогают, когда одна поднесет кофточку, вторая еще что-то, то да, это, конечно, легче. Но так тяжело. А старэйшыя сястрычкі двайнят і сапраўды добрыя памочніцы. Галіна без іх як без рук. Я с ними очень люблю играться. Мы играем в конструктор с погремушками, вожу их на коляске, ходим с ними на улицу играть. Ухаживают, и переодеют, и бутылочку сделают, и поднесут. Во всем, во всем, во всем помогают. Такие нянечки, мамочки маленькие, маленькие мамочки. Тата Максім працуе ва ўпраўляючай кампаніі холдынгу «Магілёў-Абаллён» трактарыстам, і магчымасці дапамагчы Галіне з двайнятамі ў яго няшмат. Да таго ж у сям'і вялікая хатняя гаспадарка, якая цалкам на ім. Зараз Максім у адпачынку і стараецца пабыць з дзецьмі як мага больш. А калі дочкі ў школе, а тата на працы, справіцца з Хрысцінай і Кірылам, зусім рознымі па характару, Галіне дапамагае няня. Я узнала от знакомых, что есть такая семья, которая родила двойню, что им положено от няня. И я пошла спросить, если это действительно так ли. Да, такое есть. И я, как бы, семья меня приняла очень хорошо, все замечательно. Ну и вот так вот впервые я стала няней на дому работать. И как вам работается с детьми? Ой, работается очень хорошо. Детки хорошие, все, все пятеро, потому что попадает такое, что и тех застаю деток, которые приходят со школы, которые уходят. И замечательно. Никогда никаких проблем, ни нареканий, ничего. Все очень хорошо. В первую очередь это отлучиться можно было куда угодно, уйти можно было спокойно оставить, и зная, что у тебя ребенок под присмотром. Это хорошая помощь, конечно. Бывает и тяжело, когда вместе плачут, ну, а так справляемся. Все хорошо. Активные, бегают, прыгают, на месте не сидят. Чуць у доме дзіцячы смех — вялікая радасць і шчасце, дзеляцца шматдзетныя бацькі. Сваіх дзяцей яны прымаюць як дар Божы, таму і не скупіцца лёс на падарункі. А для тых, хто ў хуткім часе чакае двайное шчасце, яны раяць. Не бойтесь, рожайте. Все-таки это детки, которым надо жизнь дать. Двойняшечки — это большое счастье все-таки родить их.